У 2005 годзе адбылася паказальная падзея для ўсіх геймераў свету. Выйшла партатыўная Sony PlayStation Portable. Зараз гульнявую кансоль можна было браць куды заўгодна і граць у такія гульні, як GTA, God of War, Metal Gear Solid і іншыя. PSP адрознівалась ад аналагаў таго часу магчымасць граць у крутыя 3D гульні, выходзіць у інтэрнэт праз Wi-Fi, глядзець відэа ў высокай якасці, слухаць музыку, далей магчымасць карыстацца скайпам. Яшчэ у яе быў ёмісты акумулятар, які быў здольны 13-18 гадзін пад высокай напругай, там гульні альбо відэа. Ну і ўвогуле, дызайн і сама платформа зрабіла яе вельмі вядомай сярод моладзі. Sony PSP была анансавана яшчэ ў 2003 годзе, але у продаж яна паступіла пры канцы 2004 года, мадэль PSP 1000. Рэвалюцыйныя навіны як бы яшчэ забяспечвалі упершыню скарыстаная Universal Media Disc. Самае незвычайнае, мне падаецца, насіцелі інфармацыі. Новая платформа была вельмі прывабнай для распрацоўшчыкаў гульняў і з'яўленне новых гульняў не заставіла сябе чакаць. Але яшчэ ў вядомасці сыграў той факт, што яна падтрымлівала гульні ад PlayStation 1, якія яшчэ выходзілі на той момант, нягледзячы на тое, што 4 гадамі раней з'явілася Sony PlayStation 2. Яшчэ даволі прышпільна было тое, што распрацоўшчыкі гульняў пад PlayStation Portable даволі часта падтрымлівалі рэжым лакальнага мультиплеера, які быў закладзены ў PSP. Але, калі быць шчырым, трэба яшчэ распавесці, што на вядомасць кансолі на нашых прасторах паўплывала лёгкасць яе ўзлому і магчымасць ставіць староннія прашыўкі на яе, што дазваляла закідваць на яе абсалютна любыя гульні, якія вы знойдзеце ў інтэрнэце. Увогуле, старонняя прашыўка магла пераўтварыць звычайную PSP ў камбайн для гульняў, таму што старонняя прашыўка дазваляла ставіць на яе гульні са старых кансолей, такіх як Sega альбо Dendy. Але PSP была не без мінусаў. Такіх, напрыклад, як дуже дарагія карткі памяці ад Sony Memory Stick Pro Duo, крышачка ад батарэі, якая заўсёды адвальвалася, развальваючыся ад часу UMD дискі, працэсар залочаны на 222 Гц, калі я памятаю, але потым гэта прыбралі, экран, які меў эфект зебры ў першых пакаленнях. І, канешне, недахоп второго стика. Ён тут патрейден. Вось, бачыце, 3D гульні, 2 стика. У вас на DualShock ёсць. Чаму вы не зрабілі? Для мяне гэта застанецца загадкай, але на Авито яны гэта выправілі. Следуючы сваім традыцыям, Sony выпусціла некалькі рэвізій Sony PlayStation Portable, там як 1000, 2000, 3000, Go і Street. Кожная з іх чымсьці адрознівалася, але начыненне заўсёды было адно і тое ж. Там 1000, 2000 адрознівалася таўшчынёй, 1000 было паболей, у меня вось 2000. 3000 была крыху пахутчэй і больш не было экрана з эфектам зебры. PSP Go была слайдерам, якая, мне падаецца, абагнала свой час. І PlayStation Street, якая была дуже танная і выходзіла ўжо пад закат жизненнага цыкла. Давайте крыху распавяду пра сваю PSP. Моя PSP дасталася мне ад сваяка, які прывёз яе з Італіі і потым пакінуў мне. І на той час яна мне замяняла кампутер, таму што я глядзеў на ёй фільмы, слухаў на ёй музыку, граў у гульні, такія як GTA, напрыклад, і хадзіў у інтэрнэт праз картачкі Wi-Fi на белпошце, вось яны. PSP для мяне ніколі не старыцца, таму што я ў любы час магу ўзяць яе з палічкі і пачаць граць у нейкія гульні. Я прайшоў на PSP шмат гульняў, але мне заўсёды прыемна ў іх вяртацца. На днях я вось, калі гатаваўся к гэтаму відэо, прайшоў на ёй Dungeon Siege. Ад пачатку да канца, гэта такі дзяблоід. Яшчэ мне заўсёды падабалось у дзяцінстве слухаць радыё, калі я захадзіў у GTA Liberty City Story. Также мной на ёй было пройдзена GTA Vice City Story, GTA Liberty City Story, God of War, нейкія гонкі, тэніс, Medieval, і мне падаецца, я ўсяго не прыгадаю Patapon. Patapon цудоўны рытм гульня, раю вам. Калі надышоў час PSP адыходзіць на пакой, і яе жизненны цыкл скончыўся, таму што яна крыху устарэла і жалеза ў ёй ўсё ж такі састарэлася. Але
трэба даць павагі. Яна атрымалася доўгі час. І на замену ей прыйшла PlayStation Vita. Але о ёй мы з вами пагаворым калісьці потым. PSP здзіўляла сваімі магчымасцямі на працягу доўгіх гадоў, і невядома, ці атрымаецца ў Sony зрабіць такі цуд яшчэ раз. Дзякуй за прагляд, націскайце падабайку, зынькайце ў калакольчык, падпісвайцеся і пакідайце каментары, ці атрымаецца ў Sony яшчэ раз нас здзівіць чымсьці такім. А гэта апошняе відэа запісана на Sony PlayStation Portable.